Кожны год вучні і настаўнікі нашай школы на аўтобусе нацыянальнага парку Нарачанскі на летніх канікулах на практыцы вывучаюць геаграфічную карту Беларусі. Не стаў выключэннем і гэты год. У час экскурсіі па малой радзіме мы пазнаёміліся з некалькімі гісторыка-культурнымі аб'ектамі, якія адносяцца да розных стыляў і эпох. На маршруце нашага падарожжа нас сустрэў старажытны горад Полацк. Гэты горад лічыцца адным з самых старажытных гарадоў Беларусі. Мы наведалі некаторыя цуды Полацка, Сафійскі сабор, Барысаў камень, геаграфічны цэнтр Еўропы, а таксама помнік літары уні складоў. Горад Віцебск заслужана лічыцца адным з самых найпрыгажэйшых гарадоў краіны. Бадай самая вядомая славутасць Віцебска – гэта летні амфітэатр, дзе кожны год праводзіцца прэстыжны міжнародны фестываль «Славянскі базар». Маштабы велізарныя. Былі ўражаны і захоплены яго выглядам. Рэкамендуем для наведвання Свята-Успенскі кафедральны сабор, чый звонавы гук кранае самыя патайныя струны душы. Па лесвіцы ад храма можна спусціцца на набярэжную і прайсціся ўздоўж Двіны. Помнік Пятру Мяшэраву, першаму сакратару Кампартыі Беларусі, убачылі на вуліцы Замкавай насупраць гасцініцы «Віцебск». На вуліцы Суворава усталяваны помнік мясцоваму селяніну Фёдару Махнову, які лічыцца самым высокім чалавекам у свеце. У Віцебскім заалагічным парку зараз утрымліваюцца 76 відаў жывёл. У час рачной прагулкі па заходняй Двіне на цеплаходзе «Паўночная сталіца» мы любаваліся горадам Віцебск. Калі ўбачылі Успенскі сабор, то замерлі аж ад захаплення. Яшчэ адной славутасцю культурнай сталіцы з'яўляецца музей-сядзіба Іллі Рэпіна, які знаходзіцца ў ваколіцах Віцебска. Напэўна, мастак чэрпаў натхнення ў водах Двіны ў прамым і пераносным сэнсе. На ўсходзе Беларусі нас сустрэў горад Магілёў, які раскінуўся на маляўнічых берагах Дняпра. Кампактнае размяшчэнне цікавых аб'ектаў у цэнтры горада, архітэктура розных стыляў, мноства арт-аб'ектаў. Наша вока радавалі гарадская ратуша, помнік астраному, чыгуначны вакзал, паркі і скверы. Мы, беларусы, павінны ганарыцца сваёй зямлёй, сваімі продкамі. У невялікім аграгарадку Янавічы, дзе мы спыніліся на начлег, экспанаты мясцовага школьнага краязнаўчага музея нам паведамілі шмат цікавага пра гісторыю і побыт жыхароў гэтага краю. Больш за 80 гадоў, як у Беларусі згасла полымя вайны. На нашай зямлі шмат помнікаў і месцаў, звязаных з гераічнымі і трагічнымі падзеямі Другой сусветнай вайны і іншымі ваеннымі старонкамі гісторыі. Некаторыя з іх мы наведалі, аддаўшы даніну памяці загінуўшым у часы ваенных дзеянняў. Далей наш шлях ляжаў праз мястэчкі Відзы і Опса на Браслаўшчыну. У горадзе Браслаў з замкавай гары адкрываецца від на горад. Унізе бачныя невялікія дамы, касцёл, царква і два возеры. Па драўлянай лесвіцы падымаемся да гары Маяк, а там якая прыгажосць! Вакол кветкамі абсыпаныя паляны. Падымаемся на глядную вежу. Прыемна прысесці на лавачцы і палюбавацца краявідамі. Пра тое, што ў Беларусі ёсць Парыж, мы ведалі, але дабраліся да гэтага Парыжу толькі летам. Убачыць беларускі Парыж варта, а вось паміраць пасля гэтага зусім не абавязкова. Нам у Парыжы спадабалася. Пераадолелі больш за 1500 кіламетраў, наведаўшы шмат гарадоў і пасёлкаў. Наша вялікая кампанія, як заўсёды, аказалася дружнай. За час падарожжа удоваль і нагуляліся, і наплаваліся. У падарожжах не абыходзіцца без цяжкасцей, але гэта нас не смучае. Мы звяртаем больш увагі на добры настрой, падтрымліваючы адзін аднаго. Добры жарт – наш лепшы памочнік. Далучайцеся да нас, гэта цікава.